На асабісты прыём грамадзян да кіраўніка Брыскай вобласці Анатолія Лісы запісалася 5 чалавек. Практычна ўсе закранутыя праблемы мелі грамадскае значэнне. Жыхара Івановскага раёна хвалявала асфальтаванне участка дарогі паміж населенымі пунктамі Тышковіча Івановскага раёна і Аброва Івацевіцкага. Анатолій Ліса адзначае, гаворка аб дадзеным адрэзку дарогі ідзе ўжо не першы год. Калі ёсць запатрабаванасць у людзей, значыць праблему трэба вырашаць. Если дорога выдерживает, я говорю, основание, и есть возможность только улучшить поверхностное покрытие, и это будет дорога это эксплуатироваться нормально. Хорошо. Никаких вопросов нет. Естественно, что надо делать. До рэчы, гэтая дарога вядзе гасцей да знакамітых мотальскіх прысмакаў. Арганізатары юбілейнага 10-го міжнароднага фестывалю папрасілі у Анатолія Ліса дапамогі ў арганізацыі. Ім неабходна зборная сцэна. Пытанне вырашылася станоўча. Інтарэсы больш за 1500 жыхароў прадстаўляў Опальскі сельсавет. У снежні гэтага года прэзідэнт падпісаў указ аб льготным тарыфе на электраэнергію для падагрэву вады і ацяплення. Каля 500 жыхароў сельсавета захацелі падлучыцца да сеткі, але з гэтым у іх узніклі проблемы. Мощности электросетей недостаточно для того, чтобы обеспечить всех желающих. Поэтому мы вместе с председателем сельского совета обратились к нашему губернатору Анатолию Васильевичу с тем, чтобы он помог как-то решить эту проблему. Існуючыя там лінії электраперадач будаваліся яшчэ ў 96-м годзе, і тады такія аб'ёмы не былі ўлічаны, тлумачыць кіраўніцтва мясцовых электрасетак. Каб праблему вырашыць, патрэбна пазапланавая рэканструкцыя або будаўніцтва новай падстанцыі. Анатолій Ліс адназначна выступае за будаўніцтва. Больш за тое, прапануе на тэрыторыі Опальскага сельсавета правесці эксперымент сумесна з Міністэрствам энергетыкі. Я поручу Брестэнерго и свяжусь с министром, о том, чтобы мы провели эксперимент, по конкретным уже существующим населенным пунктам. Вчера стоял разговор о том, что надо нам, делать, и мы планировали в Жабинке, допустим, новый микрорайон индивидуальной застройки тоже, надо тянуть линию там, подстанции и так далее. Так зачем нам, новый, еще непонятно, когда там кто подключится. Когда у нас уже есть готовые, если вы, как вы говорите, и 400 потребителей, это немало. Пасля прыёму грамадзян Анатолій Ліс сустрэўся з калектывам Івановскага цэха Бярозаўскага сыраробнага камбіната. Сёння тут працуе 197 чалавек, і магутнасці цэха загружаны на 100%. Але наперадзе больш амбіцыйныя планы. Бярозаўскі камбінат стаў часткай малочнага гіганта «Савушкін прадукт». У бліжэйшыя 2 гады на мадэрнізацыю бярозаўскай вытворчасці прадпрыемства накіруе $35 мільёнаў. Наша самая главная задача – сделать производство таким рентабельным, чтобы мы могли зарабатывать деньги себе на развитие производства и обязательно не забывали сельское хозяйство. Потому что если мы не будем стимулировать производство молока, мы никуда не придем. Будучыня Івановскага цэха зараз на стадыі абмеркавання. Ёсць напрацоўкі па стварэнні вытворчасці экалагічна чыстых прадуктаў. Крысціна Пратасавіцкая, Сергей Матвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».